Вітаю ўсіх, хто збіраецца скласці кампанію нашай камандзе. Цэльнае палатно складаецца з безлічы асобных нітак, што цесна сплятаюцца паміж сабой. Кожная паасобку, здаецца, нічога адметнага не ўяўляе, але ў шчыльнай сувязі яны ствараюць штосьці сапраўды вялікае. Мы вандруем, каб сплесці ў адно цэлае асобныя песні, асобных людзей, асобныя таленты. Тое, што і стварае нашу нацыянальную культуру. З гэтай мэтай выпраўляемся ў фальклорную экспедыцыю. Сёння яе парадкавы нумар 675. Далучайцеся і рушым разам наперад у мінулае Гомельскай вобласці. Ой, там каля рэчкі, ой, там каля броду клікаў казапеў з сабою камору. Ой, там каля рэчкі, ой, там каля броду клікаў казапеў з сабою камору. Раз, два, три, каліна чарнявая, дзяўчына саду ягады брала Маруся. Раз, два, три, каліна чарнявая, дзяўчына саду ягады брала. Не пойду, казача, с тобою в камору, бо я ж маладзенька, боюсь заговору. Не бойся, дзяўчына, не бойся нічога, казак маладзенькі не зробіць такога. Всю ночку не спала, под рано заснула, казак насмеялся, я нас не почула. Дзяўчына казала, як рыбонька п'ецца, казак маладзенькі, глядзіце, смяецца. Раз, два, три, каліна чарнявая, дзяўчына в саду ягады брала Маруся. Раз, два, три, каліна чарнявая, дзяўчына в саду ягады брала. Я дам табе піва, 3 рублі на мыла, 3 рублі на мыла и 10 на пиво. Мылом наливайся, пивом напилася, дарма не знала и ночь ночевала. А батька дознался и мать узнала, с кем любая Тоню всю ночь ночевала. Теперь же ты, Тоню, не девка, не жонка, теперь же ты, Тоню, людям поговорка. Раз, два, три, калина чернявая, дзяўчына саду ягады брала Маруся. Раз, два, три, калина чернявая, дзяўчына саду ягады брала. Теперь же ты, Тоню, не девка, не жонка, теперь же ты, Тоню, людям поговорка. Теперь же ты, Тоню, не девка, не жонка, теперь же ты, Тоню, людям поговорка. Прагнучы ізноў утрапіць на маляўнічыя берагі Прыпяці, праехалі 298 кіламетраў, дабраліся да Мазыра, прыгожага горада ў Гомельскай вобласці. Калектыў народнай песні «Вяртушачка», што існуе на базе тэрытарыяльнага цэнтра сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва, пакажа нам абрад прысвячэння і, канешне, паспявае ды патанчыць. А нам пакуль час пазнаёміцца з героямі, што бяруць на сябе адказнасць аднавіць толькі пачутую песню. Гэта кампазітар Сяргей Сухамлін і яго цёзка, спявак Сяргей Шмацько. Вітаю, Аксана, вітаю ўсіх, хто бавіць гэты час разам з праграмай «Наперад у мінулае». Калі мы сустракаем чалавека, падобнага на зорку, мы здзіўляемся. Які цуд, калі я сустракаю чалавека, артыста, у якога голас падобен на голас зоркі, я таксама здзіўляюся. Аб чым гэта я? Зараз даведаемся разам з вамі. Традыцыйна не толькі паслухаем, а і ўсё убачым на свае вочы, наперад, сябры. Сергей, добрый день. Очень рад, что ты добежал до нашей студии. Я знаю, что твоя популярность растет, поэтому мы тебя пригласили, чтобы спеть эту песню. Что скажешь насчет нее? Очень классная идея. Я очень рад, что меня где-то видят, заметили. Значит, не зря что-то делаю, поэтому поработаем. Скажи, пожалуйста, есть ли у тебя план о том, как спеть эту песню своим оригинальным роковым, я бы сказал, голосом? Попробуем дать немного экспрессии, попробуем дать настроение. Попробуем дать немного своего уникального голоса. Сяргей Шмацько, удзельнік шоу «Х-фактор Беларусь», выпускнік Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў, школы Віктара Дробыша, акадэміі Ігара Матвіенкі. Запісаў дуэтны трэк са спявачкай Жанет. Остановлю время, стану твоей тенью. Я отыщу двери в сердце твое. Ты только живи, слышишь? Все здесь с тобой дышит. Я же теперь лишь в мире большом. Там, где нет тебя. Ой, слава Богу, дачакаліся таго часу, калі нашым дзеткам споўнілася па 6 гадкоў. Дзякуй Богу. Вунь выглядаюць в акенца, хросную чакаюць. Яна ж ім новую вопратку пашыла. Ой, ручкі мае каханыя. Мамачка, ідзі, хросная нясе, а кашалка вялікая, там і спаднічкі нясе. Не, а мне штаны и поясок, будь я добрым мужичок. Сціхніце, гарэзые, а то гасцінцаў не атрымаеце. Добрый день у хату. Добрый день. Добрый день. Хросная, праходзьце, калі ласка. Хросная, ты мне спаднічку пашыла? А мне штаны и поясок. А як жа? Пашыла і спаднічку, і штаны, і так старалася, каб угадзіць вам. Будзеце прыгожыя, як галубкі. Чую, чую, з павецця чую, як у маёй хаце шумяць. Добрый день, кума. Добрый день. Наста, невесточка, достань со скрыні андарак свой, ды сцелі яго на лаўку, калі ласка. Хросная, а вы на андарак матчын застилайте новую вопратку, калі ласка. Сынок Сцяпанко, достань з бажніцы грамнічную свечку ды ваду свечаную. Достань, мой залаты, достань. Во имя Отца и Сына, Святого Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына, Святого Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Господу Богу помолюся, Господа Бога попрошуся, Святой Прачыстай Маці. Як з таго света мёртвыя не ўстануць, так да рабоў Божых Янкі і Алешкі урокі не прыстануць. Урокі не сарокі, хто маіх унучкаў урачэ, з таго кроў пацячэ, а ім здароўечка прыцячэ. Господи, святы Божа, прышлі ангелаў з высокага неба, абыдзі хату і падворак, і дай рабам Божым Янку і Алеську у напітках, у наедках, на часах, на секундах, што ад Господа Бога жадаю. Дай Божа сказаць у добры час, добру пору, скору помощь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Бацька і маці, што нарадзілі дзяцей в этой хаце, благословіце дзецям новую вобратку адзяваць. Першым разам, Бог благословит. другім разам, Бог благословит. трэцім разам. Бог благословит. Ну, а зараз самае галоўнае, ідзіце, дзеткі. Здымайце свае сарочкі, што 6 гадкоў насілі. У небе сонейка занялось, як дзіцятачко радзілось, як дзіцятачко радзілось, да ў пялёшачке завілось, а пялюшачкі з кашулі, што знасіліся ў матулі. А як станецца 6 гадкоў, то я адзежанку зменяць зноў. Хлопчыкі, дзевачкі, да ты маміны кветачкі. Хлопчык разам стаў з татачкай, а дзяўчыначка з мамачкай. Раней кожная з'ява, дзея, узор, арнамент на вопратцы з'яўляліся не проста так. Усё мела свой глыбокі сэнс. Раскрываем таямніцу ў рубрыцы «Простыя рэчы». Наталья Васильевна Прус 40 гадоў жыцця прысвяціла вывучэнню і рэканструкцыі мясцовага мазырска-тураўскага строя. Ад нараджэння і да трызны колькі адбывалася перамен у адзенні. Спачатку пялюшкі, на хрысціны сарочка, і да 6 гадоў хлопчыкі і дзяўчынкі хадзілі ў аднолькавых сарочках. У 6 гадоў на абрадзе прысвячэння хлопчыкі надзявалі штаны і паясную вопратку з паяском. Дзяўчынку апраналі ў спаднічку. А вось фартушок завязвалі толькі, калі дзяўчына збіралася замуж ісці. Парнай вышыўкай вышываўся строй нявесты. Але калі жанчына станавілась ужо цяжарная, вышыўка яе мянялась. Вось, напрыклад, на мне строй цяжарнай жанчыны. Фартух па ўсяму полю расшываўся калючымі ружамі з бутонам. Яна як абярэг для жанчыны, каб засяродзіць дзіцятка, захаваць яго ад злых вачэй, накалоць ведзьмакам губы зубы. Багата расшывалася грудзіна, каб у жанчыны ў грудзях было потым многа малачка. Цягам часу, чым сталей станавілася жанчына, тым драбнейшым было аздабленне строя. А колеры выбіралі самыя розныя. Фіялетавы увогуле адметнасць мазырскай вышыўкі. На адзенні бабуляў колер сыходзіў у белы. Строй нябожчыцы быў асаблівы. Ён вышываўся белым па беламу. Як чалавек прыйшоў у свет і яго завярнулі ў белыя пялюшкі, так чалавек адыходзіў у другі свет, і яго таксама надзявалі ў белую вопратку. Так вось на правабярэжжы Прыпяці можна было па ўборах зразумець, адкуль кабета і які ў яе сацыяльны статус. Мы дадалі яшчэ колькі ведаў пра колішняе жыццё нашых продкаў, а значыць, пра наша агульнае мінулае, наблізіўшы яго да сапраўднасці. Вот мы пришли у вашу хату на покровские вечорки. Ці дозволите нам у вас попрацаваць? Дозволяем. Ешто ноги не стоять, мабуть, хочут танцевать. Ой, Лявон, Лявониху полюбил, Лявонихи черновички купил, Лявониха душа ласковая, чаровичками полясковала, як матуля я молоткой была, як вишанька у садочку цвіла, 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 дык поцвітывала, лемонтар свой почитывала, як досталася я злому мужику, сушу мяне, як ляшчыну у буку, а чаму ж цябе пярун не забіў, як ты мяне маладую полюбіў? Ой, Лявоніха, як жонка была, не соленую капусту дала, а Лявона таки чорт не бярэць, не соленую капусту жарыць. Я традыцыйна бяру невялічкі тайм-аут, вяртаю вас з Мазыра ў Мінск. Крыху пра дбайных гаспадынек з ансамбля «Вяртушачкі». Не лішнім будзе зазначыць, што касцюмы яны пашылі і аздобілі вышыўкай у адпаведнасці з традыцыямі мясцовага мазырска-тураўскага строю. А ўсё, што робіцца сваімі рукамі, чаму аддаецца часцінка душы, радуе і сагравае незвычайным цяплом і пяшчотай. Мы вернемся ў хатнюю атмасферу цэнтра сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва пасля кароткага візіту ў студыю гуказапісу да Сергея Сухамліна і Сергея Шмацько. Хорошо, мощи экспрессии. Там каля рэчкі. рэчкі, там каля броду, клікаў казак дзеўку камору, клікаў казак дзеўку камору. Не пойду, казачы, з табою камору, я ж маладзенька. Хорошо, вот на сильную долю здорово. Я ж маладзенька, баюсь нагавору. Сергей, спасибо большое. Все, как ты обещал, экспрессия, моча, все есть. У тебя довольно оригинальный голос. Сейчас все поют сладкими голосами такими, вот с растянутыми звуками. Ты же поешь наоборот. Не трудно ли артисту такому вливаться вот в сценическую тусовку? Достаточно тяжело, когда идет что-то уже всем привычное, показывать что-то необычное. Тяжело воспринимается, но не сдаюсь. Мне очень интересно. Мне очень интересно экспериментировать. Мне очень интересно встречать таких людей на своем пути, которые видят во мне того человека, с кем можно экспериментировать. Я думаю, за счет этого будут получаться какие-то интересные вещи. Хорошо, спасибо большое. Интересные вещи уже получаются в нашей песне, и мы продолжаем ее записывать. Благодаря этим интересным вещам наша песня станет еще более оригинальной. Расскажу я вам про свою суседку Ганну. Гэта про тую Ганну, которая з Раевскіх у Бабраняты замуж пайшла? Так, про яе. Ну. Надышоў жнівень, трэба жыта жаць. Пасадзіў Іван Ганну на воз, а яна туды простілкі паклала, падушкі паклала, разанку сала вклала, жбан меду поставила и поехали на поле. Приехали. Ганна, покуль господар на поле был, жене завихается. А як только господар с поля поехал, Ганна постілки разослала, подушки поклала, розанку сала вклала, жбан меду выпила, спить, аж но пухкает. Вечерком Иван приезжает, глядит, полоска не сжатая стоит, и господыня спить, храпить. Разловался он, подушки успорол, перья рассыпал, а яно на солодкую Ганну приляпилось, ну, сапраўднае цуда ў пер'ях атрымалася. Паглядзеў ён, плюнуў, но ўсё трэба ж ехаць дадому, гаспадарку даглядаць, вячэру гадаваць. Папрасіў ён мяне дапамагчы. Я кароўку падаіла, свінак пакарміла, вячэру згатавала, вячэраем. Раптам чуем, кто-то у шибочку шкрабецца. Дети кинулись к окну, а уже надвечорок, як закричать, а ой, ой, там пужака стоит, голова як гарбуз, в очей нема, чудо в перья. Пытается чудо. Иван, а твоя жонка дома? Дома, дома, каже, онь господарку догледела, вечеру зготовала. Ой, а чья что буду я? Тогда только догадались, что это была Анна. Мы ў Мазыры, адным з найстарэйшых гарадоў беларускага Палесся. Сёлета ім успомнілася 870 гадоў. Першы пісьмовы ўспамін аб Мазыры тычыцца 1155 года. Тады горад належаў чарнігаўскаму князю Святаславу Ольгавічу. У 1577 годзе горад атрымаў магдэбургскае права, а праз 32 гады уласны герб. На пачатку 16 стагоддзя ў пісьмовых крыніцах з'яўляюцца звесткі пра наяўнасць у горадзе драўлянага замка, у якім захоўвалася зброя і казна. Пяцівежавы замак атачаў вал і роў, праз які быў перакінуты мост. Летам 1609 года пажар знішчыў амаль увесь горад. Калі сюды прыехалі пасланцы з Мінска перапісваць, што згарэла, то ўбачылі. Паўсюль быў толькі попел. Ой, помню, я помню, як я свого суженого чекала, да у вербах стояла. Ну, дочекалася? Ой, Галинка, дочекалася, дякую Богу, дочекалася. Давайце зробім яшчэ адзін крок з мінулага ў сапраўднасць, з берагоў Прыпяці ў сталічную студыю. Калектыў народнай песні «Вяртушачка» на чале з ідэйным натхняльнікам, этнапедагогам Наталляй Прус часты госць ва ўстановах, дзе па большасці знаходзяцца людзі сталага веку. Але не забываюцца жанчынкі і пра выхаванцаў мазырскага дзіцячага дома. І дзеткі ўжо лічаць вяртушачак бадай сваімі роднымі бабулямі. А мы не будзем марнаваць часу і пацікаемся, на якім этапе працэс надання новай афарбоўкі народнай песні. Завітаем да кампазітара Сяргея Сухамліна і спевака Сяргея Шмацько. Раз, два, три, калина, чарнявая дзяўчына в саду ягоду брала. Хорошо. Не бойся, дзяўчынка, не бойся нічога. Казак маладзенькі не зробіць благога. Казак маладзенькі не зробіць благога. Всю ночку не спала, под ранак заснула. Казак насмяяўся, яна не пачула. Ну что, спасибо большое. Мы с тобой почти записали эту песню. Я хотел тебя спросить, вот, ну, все-таки этот голос похож на голос известного артиста. Закат, восход, уходит в небо, и наши страсти улеглись. Я не то, где мы, там не мы, где двое не спаслись. Не путают ли тебя по голосу? И не удивляются люди, когда вместо того известного артиста выходишь ты такой большой и красивый? Путают, ругают даже отчасти. И я рад тому, что ругают, потому что любая критика, она помогает найти где-то себя. Не буду скрывать, конечно, нравятся некоторые известные артисты. Есть внутренняя какая-то своя подача, тоже природная. Но я иду к тому, что я хочу найти что-то свое за счет экспериментов, только за счет экспериментов. Я думаю, это должно получиться. Хорошо, спасибо большое. Я надеюсь от всей души, что программа «Наперад у мінулае» поможет тебе в этом нелегком деле. Ну а мы заканчиваем записывать нашу песню. Расскажу вам, мои суседачкі і маладзічкі, якія куры моей суседкі, о такія пацягушчыя, як і гуляшчыя, як і она сама. Увесь агарод перагрэблі. Які огород перегребли? Одна кура улетела, погребла, и все, и уже перегребли. А як же? У моем дворе да в огороде грабутся, а в яе хлеве несутся. Так яны ж додому йдуть. Куры мае, куры, куры чабатуры, дай жа Божа мужыка да маёй натуры, дай жа Божа мужыка да маёй натуры, каб гарэлачкі не піў, табаку не нюхаў, чужых жонак не любіў, адну мяне слухаў, чужых жонак не любіў, адну мяне слухаў. Ой, дай жа мне Божа вечара дождаці, дай пайду я да кумы новасці узнаці. Прыйшла я да кумы, стала пасцялою, а мой мілы чарнабрывы любіцца з кумою. Паставі чарку, на закуску рыбку, а я не стерпела, да й побила шибку. А я не стерпела, да й побила шибку. Шла я додому с больной головою, повязала головоньку белой хустиною. Пытается милый, калі захворела, а тады мой миленький, як шибко летела. Ой, дай же мне Божа раніцы дождаці, дай пойду я до кумы новости узнаці. Пришла я до кумы, стала не мыта. Чаму цябе, кумачка, шибочка побита? Чаму цябе, кумачка, шибочка побита? Была у меня курка, кура не отводила, я отлетела через хату, шибочку побила. Курочку побила. Ой, не надо, кумка, знаю тое дело. Давно люди говорили, слухать не хотела. Давно люди говорили, слухать не хотела. Ой, ты моя кумка, тебе признаюся, что с твоим я человеком дети полюблюся. Что с твоим я человеком 10 год люблюся. Мазыр — сапраўдная пярліна беларускага Палесся. Тут берагі Прыпяці злучаюць тры самыя доўгія масты ў нашай краіне. Пра заснаванне горада існуе легенда. Кімбараўка — старажытнае урочышча ля Мазыра. Цяпер на ягоным месцы гарадская вуліца Гогаля. Менавіта тут, згодна з легендай, біліся некалі дабро і зло. У даўнія часы два браты, выхадцы з Кіева, пасяліліся на беразе Прыпяці. Аднак нядоўга яны жылі ў згодзе. Старэйшы люта зайздросціў прыгажуну малодшаму, бо менавіта яму аддала перавагу маладая суседка. Тады малодшы вырашыў адсяліцца і запатрабаваў сваю долю рыбінага тлушчу. Старэйшы брат не захацеў дзяліцца, і ў адказ малодшы абвесціў сваяку вайну. Той звярнуўся за дапамогаю да мясцовай вядзьмаркі. Бой завязаўся няроўны, і малодшы брат мусіў загінуць ад вядзьмарскіх сілаў. Але вядзьмарку скарыла ягоная прыгажосць, і яна абвесціла мір. Раз'юшаны старэйшы брат крыкнуў: «Мой жыр, не саступлю нямеркі». Быццам бы ад словаў «мой жыр» і пайшла назва Мазыр. О, детки мои уже пришли, господарку доглядели. Доглядели. Коня напугал с батькой. Да. А ты, внучечка, коровку подоила с мамкою и телятка покормила. Ось, молодцы, послухайте, якую мы песню для вас заспеваем. Ох, дай жа Божа, каб ваши детки, Янка и Олеська, великие взросли, у счастье, в доле, в мире жили и дочакались своего часу, а жениться або замуж пойти по пари. Так, по пари. Девчина. вам, гаспадары. Мы тут папрацавалі, патанчылі, паспявалі. Калі ласка, запрашайце нас яшчэ. Запросім. Абавязкова. Сергей, спасибо большое. Я был очень удивлен, что вот таким роковым голосом, в таком драйве можно исполнить эту известную достаточно песню. Что ты унесешь из этой студии, какие впечатления? Я из этой студии унесу свой первый опыт, между прочим, такой работы, потому что на белорусском языке и в таком стиле я еще не пел никогда. И только благодаря этой передаче я встретился с этим опытом, и я уверен, что это не последний опыт в моей жизни. Спасибо большое. Мы тоже желаем тебе успехов. Мы тоже верим, что это не последний твой опыт. И еще раз ты к нам придешь в гости. Всего хорошего. Вось і застаецца ў мінулым працэс надання новага гучання народнай песні і нашае гасцяванне ў Мазыры. Ужо зараз будзем слухаць адаптаваны да сучасных варункаў варыянт гісторыі пад назовам «Ой, там каля рэчкі» у выкананні Сергея Шматько. І сустракаемся праз тыдзень, наведаем слынны ансамбль «Дударыкі» у сталічнай гімназіі нумар 14. Вы ж не забывайцеся па нумары, што бачыце на сваіх экранах, тэлефануйце ў рэдакцыю, калі менавіта вы ці ваш калектыў захаваў самабытную народную фальклорную спадчыну. Станьце героем нашага праекта. Я ж не стамляюся нагадваць, што ўсе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі на нашым YouTube-канале. Вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Там каля рэчкі, там каля броду клікаў казак дзеўку камору, клікаў казак дзеўку камору. Не пойду, казача, з табою ў камору, я ж маладзенька, баюсь нагавору, я ж маладзенька, баюсь нагавору. Раз, два, три, каліна чарнявая, дзяўчына ў саду ягоду брала. Раз, два, три, каліна чарнявая, дзяўчына ў саду ягоду брала. Не бойся, дзяўчынка, не бойся нічога, казак маладзенькі не зробіць благога. Казак маладзенькі не зробіць благога. Всю ночку не спала, пад ранак заснула, казак насмяяўся, яна не пачула. Казак насмяяўся, яна не пачула. Раз, два, три, каліна чарнявая, дзяўчына ў саду ягоду брала. Раз, два, три, каліна чарнявая, дзяўчына ў саду ягоду брала. Дзяўчынка устала, як рыбанька ўецца, казак на дзяўчынку глядзіць і смяецца, казак на дзяўчынку глядзіць і смяецца. Я дам табе, мила, 3 рублі на мыла, 3 рублі на мыла і 10 на піва, 3 рублі на мыла і 10 на піва, 10 на піва. Раз, два, три, каліна чарнявая, дзяўчына ў саду ягоду брала. Раз, два, три, каліна чарнявая, дзяўчына ў саду ягоду брала. Мылом намывайся, півом напівайся, каб маці не знала, з кім ноч начавала, каб маці не знала, з кім ноч начавала. Бацька дазнаўся і маці узнала, з кім любая дочка всю ноч начавала, з кім любая дочка всю ноч начавала. Цяпер жа ты доню, ні дзеўка, ні жонка, цяпер жа ты доню, людзям пагаворка. Раз, два, три, каліна чарнявая, дзяўчына ў